О, бля, Вітаначкі, Алексей. Я магу цябе ў час гэтага запісу просто перайменоўваць час ад часу. А я ж тебя не могу. Я и тебе не могу. Я и себе не могу. Жах нейкі. Ну так вось. Слухай, я на дадзены момант выйшаў «Сталкер». Гэта па-першае. Пачнем з базы. Гэта бейз. Ну так вось. Выйшаў «Сталкер». О, ты пацаноў прывёў, да? Так, я вырашыў, што лепш мы, ведаеш, разам распавядзем аб тым, што гэта такое і з чым яго ядзяць. Карацей, я не фанат, ввогуле не фанат мінулых частак. Час так. Ну слухай, ну, там же іх некалькі было, кому. Ну там да, там для мяне нейкае незразумела. Это зараз паліцайская валкі лайна. Я не гуляў у «Сталкер», просто насрать на постапакаліпсіс. Вось усё, што гэтага Гэта ж не датычыцца, адразу міма. постапакаліпсіс. Ну, тыпу, вось уся гэтая чарнобыльская штука, тыпу, гэта не дизреспект там распрацоўшчыкам ці нешта такое, просто Так это ж «Пікнік на абочыне», блядь. Ну так зноў такі адразу міма мяне. І, як і «Метро», і вось усё, што туды там можна Карацей, узгадаць. зразумела, табе не падабаецца украінскі геймдэв. Не, мне з казакамі не было праблемаў, наколькі я памятаю. Я Гуляў, ніколі дай не гуляў. боже. Слухай, давай шчыра, я у «Сталкера» гуляў один раз, ну, у першую частку. Гэта было у маёй аднакласніцы. Я яго запусціў, на мяне напала плоть, і я такі: «А!» І я выключыў яго, бо мне стало страшно. Вось. І зараз, спустя праз столькі шмат год, я набыў сабе геймпас, я вырашыў паглядзець, што гэта за чакалкер такі. Вось, і я яго спампаваў, і я ў яго зараз гуляю. Я правёў уже, мне падаецца, гадзін 10 у ім. Вось, мне падабаецца, ён атмасферны. Калі б я быў фанатам яго, то мне падаецца, у мяне б трусы зляцелі. Вось, ну просто ад таго, что там так шмат мужикоў. Ну, так вось, это адрозненне паміж першым «Сталкерам» і другім «Сталкерам» бессэнсоўна у цябе пытаць, так? А, слухай, да там няма ніякіх адрознень. Ну, я уяўляю, что тое такое ж самая гульня. Дзядзька, гэта амаль тая ж самая гульня. Гэта атмасферны «Сталкер», гэта вось атмасфера гэтай зоны чарнобыльскай, гэта вось, ведаеш, гэта месца, где, ну, у цябе няма сяброў. Вось ты такі, ты ўвесь А, ну, час то бок чакаеш- як і ў жыцці, да? Як То і ў там жыцці, так, нічога такога незвычайнага для сябе я не адкрыў, толькі мутантаў менш навокал. Чым на заводзе. Чым на заводзе. І я на дадзены момант так я вельмі не спяшаючы яго гуляю. Пакуль што мне ўсё падабаецца. Адносна багавай аптымізацыі на Xbox Series X увогуле ніякіх праблем няма з аптымізацыяй. Ёсць праблемы некаторыя з візуальнымі багамі, гэта, напрыклад, струя мачы пасярод поля. Нормас. То бок ты просто Скриншот зрабіў? Не, ты просто бяжыш, і у тебя просто анімацыя таго, хто не, ну, анімацыя мачы пасярод А поля. струка Такі, там няма? Цудоўна. Струка Нікога там няма. няма? Не. І гэта, слухай, я паглядзеў некаторыя відэа, вельмі шмат где паказваюць тое, што гэта звычайная такая праблема, бо ёсць праблемы з тым, што персонажы там адзін у аднаго ўваходзяць, ты такі: «Ну, гэта секс называют». Добра, не, ну там з калізіямі праблема ёсць, але яна настолькі незаўважна, ты такі: «Эй». Праблема ў тым, што я гуляю на геймпадзе, і гэта, курва матка боска, масакра. Ну Вельмі да, незручна. тут Я не разумею, як людзі гуляюць у шутары на геймпадзе. Папры гэтым я прайшоў цалкам Red Dead Redemption 2 на геймпадзе, у мяне не было з гэтым ніякіх праблем. З «Сталкерам», ну, мне пакуль што складана. Вось, і адносна вось я як чалавек, які дагэтуль, вось апошняя моя моцная гульня гэта была Dragon's Dogma другая, у якой я правёў там амаль уже больш за 80 гадзін. Там вельмі шмат ну, воек, ты кожныя 2 метры табе нехта намагаецца твар намыліць. У «Сталкеры» вельмі пусты свет, як мне показалася. Вось, магчыма, гэта выключна з-за таго, што Dragon's Dogma другая на мяне вось так паўплывала, але мне крыху не хватае больш нейкіх таких падзей і гэтак далей, бо, напрыклад, яны казалі аб тым, што там будуць нейкія рандомныя падзеі. Не, яны не рандомныя, гэта скрыпты. Вось гэта ўсё ідзе по скрыптам. Я гуляю з украінскай агучкай, з украінскімі субтытрамі, wszystko в порядку. Гэта ж не, гэта польскі. Вось, усё падабаецца. Каля радыо, слухай, я калі знайшоў радыо, я каля яго стаяў, ну, мне падаецца, хвілін 30 ці 40. Я просто слухаў музыку, бо там грае вельмі шмат песен выканаўцаў, якіх я слухаю. Вось я такі: Цікава, цікава». Ну, падзеі гульні адбываюцца ў 21 годзе. Окей. Так і, што і музыка таксама адтуль, да? Ну, так, там вось больш-менш андэграундная музыка такая, які-нибудь Sad Sweet ці яшчэ нешта. Ну, цудоўна. Што яшчэ? Гэта нават не іронія, гэта неяк вельмі дзіўна назіраць за тым, завязка самой гульні, гэта, магчыма, для кагосьці будзе спойлер, але гэта самы пачатак, ну, тыпу, першыя 3 хвіліны гульні: чалавеку у кватэру прилетае нешта з іншай зоны, трэба ехаць у зону. Вельмі іранічна гэта ўсё назіраць у цяперашні час. Вось, а яшчэ мне вельмі спадабаліся крыкі на балотах аб тым, што «Ря, мы не разумеем, почему они не могли сделать на нормальном языке, я не понимаю эту озвучку». И ты такі: «Бля, славянская мова, як вы ж не разумееце?» Вось. Карацей, Сталкер — гэта добрая гульня. Асабіста калі вы фанат, вам трэба туды схадзіць, пагуляць. Вельмі цудоўна, асабліва улічваючы, калі у вас ёсць які-небудзь Xbox Series S. Я бачыў стрыму, хлопец гуляў на Series S, і на ім ён таксама добра ідзе, без лагаў, без нічога. Ну, ён ідзе, і ён працуе на ім. Вось, калі вы не фанат і думаеце, ці трэба вам набываць, падабаюцца шутары — набудьце, пагуляць. Не падабаюцца — вы нічога не згубіце, калі вы просто яго скіпнеце. Што да гэтага дадаць? Нічога не дадам. Не гуляў у Сталкера другі, не спампоўваў яго, не бачыў ніводнага трэйлера. Увесь гэты час, што было, не чакаў, не сачыў, ніяк не цікава. Вось, шкада такое прызнаваць, але, ну, факт ёсць факт, нікуды супраць яго не папрэш. Таму не ведаю. Ну, слухай, у мяне, ну, я не ведаю, у мяне не было, каб я такі: «Вау, гэтую гульню я цалкам скіпаю, мне не цікава, яна новая». Не Ну, ў плане, што яна новая ці уся эстэтыка Сталкера, уся эстэтыка вось гэтай Ну, то бок зоны. я разумею, што табе не Fallout, нічога. Не, міма. Я гуляў у трэці Fallout, у New Vegas, мне здаецца, хвілін 45 я прайшоў вось гэтую, там спачатку цябе то, я памятаю, што забіваюць, потым ты прачынаешся, тебе там выхадзіў нейкі мужик, і мне здаецца, я прайшоў, тыпу, можа, хвілін 40 пасля гэтага і яго дропнуў. Потым у меня была спроба другая гуляць просто ў трэці Fallout. Я зноў такі, калі ты там быў маленькі, ты потым сканчаеш навучанне і ты выходзіш з прыбежышча, і я памятаю, што я дайшоў до першага горада, у якім там бомба была застраўшы, і потым я ведаю, што па сюжэце, я датуль не праходзіў, але я ведаю, што па сюжэце ты можаш гэты горад ці ўзарваць, ці просто заставіць яго ў спакоі. Там, ці Atomic City, ці не? Ну, нешта такое. Вось, і ўсё, тыпу, ўсё паехала нахер. Все, гэта ўсё, што я ведаю пра фоллауты. Слухай, не, я гуляў і ў New Vegas, і ў трэці. Я б не сказаў, што я прям аматар, але нормально, шутанчык. Ну, ты ж цалкам шутары не вельмі спрымаеш. Не кажы мне нічога про Хейлу. Не, чувак, Хейла толькі мультиплеер і ўсё. То бок увогуле ўсе шутаны мимо цябе? Ну, не ўсе шутаны, я пра эстэтыку кажу, што праблема ж не ў Ну, які апошні, не ў пачакай, шутане. Глядзі, я апошні сюжэтны шутар, які ты гуляў? Ну, прям так вось вельмі каб падрабязна, но это Halo Infinite быў, потому что я сюжэтку Halo Infinite прайшоў, але не магу сказаць, што мне вельмі моцна спадабалася. Я гуляў у сюжэтку Halo Infinite. Толькі каб прыдрачыцца да зброі і пайсці в онлайн, што мне, дарэчы, ніяк не дапамагло, і мне здаецца, першыя гадзін 10 мяне там нагіналі просто як апошнюю суку. Не мультиплеерны шутан, у які апошні раз я гуляў, гэта быў, хутчэй за ўсё, BioShock Infinite, які я цалкам прайшоў і кайфануў ад яго. А ў папярэдні BioShock? Ну, я гуляў у першы BioShock, другі BioShock я скіпнуў, я потым ужо паглядзеў там дзесьці на Ютубе просто сюжэтку ягоную, і потым Infinite я прайшоў, і Burial at Sea, дзве часткі я таксама А прайшоў. чаму табе не зайшла RDR? Я не разумею, другая. Не ведаю. Таксама та адна з тых гулень, якую Дзіўна. я набыў, прайшоў. Я не памятаю, дакуль я яе прайшоў. Я пагуляў у яе, можа, гадзін 15 якіх і дропнуў. Я вось, чэснае слово, спрабаваў максімальна кайфануць ад яе. Таму што Прям такі, для мяне «Я кайфую». Для мяне просто гэтая тэма была такая, что я ведаю, что стваральнікі гэтага Breath of the Wild вельмі моцна натхняліся RDR 2, і я спрабаваў вось так жа сама кайфануць, але, ну, тыпу, мне не атрымалася чамусьці. Мне падаецца, за апошнія 5 год адзіныя гульні, навінкі, якія ты гуляў, гэта выключна былі навінка Nintendo. Нінтэндаўскія. Ну, быў яшчэ, памятаеш, такі Hogwarts Legacy. Бля, дакладна, ён же яшчэ і жывы. Жах. І гэта жах сраны. Ён ты ж ведаеш, што збіраюцца рабіць другую частку і яны хочуць яе выпускаць паралельна з серыялам, каб яны былі ў адным тыпу сусвеце, у адным сусвеце, у адным часавым атрэзке. Вось, тыпу, каб сюжэт адзін другога дапоўніваў. Я Слухай, такі, я на гэтым тыдні нават глядзеў некалькі відосаў пра якраз такі гульнявую імпатэнцыю. Я не памятаю, чый гэта відос быў, але там была такая думка, што людзі, у якіх праблемы з тым, каб гуляць, яны ўспрымаюць гульні як працу. Вось. Я зразумеў, што гэта так, таму што я не магу кайфануць зараз ад нейкага новага экспірыенса, калі я разбіраюся ў гульнявых механіках ці нешта такое раблю. У мяне праблема ў тым, што я вельмі, вельмі хутка стамляюся ад гулень, і мне трэба рабіць, калі вось мне нармальна хочацца пагуляць, я тыпу, мне трэба там да 30 хвілін, і таму для мяне нашмат прасцей згуляць две каткі ў Pokemon Unite. Вось, і неяк паспрабаваць кайфануць ад гэтага, таму што там усё максімальна знаёма, я гуляю ў Unite з першага сезону. Але, ну, тыпу, у сінглплеерныя гульні, асабліва сюжэтная, трэба гуляць, ну, тыпу, вялікімі такімі накатамі, як па мне, таму што, ну, Ну, не абавязкова. Ну, можа, і не абавязкова, я не ведаю, чувак, ну, некая херня. Слухай, я зараз вось чакаю две гульні. Гэта Avowed, гэта па-першае. Я таксама яе чакаю, таму што Таму што яна зроблена по твоей любимой Pillars of Eternity. Pillars of Eternity. Ну, Так. не, чувак, не тое, каб прям, ну, любимой, но я з задавальненнем прайшоў першую частку, кайфануў, другую частку паглядзеў на Ютубе у выніку. Вось, а другая гульня, ну, слухай, да Avowed яшчэ далёка, ён будзе толькі ў 25 годзе, калі я не памыляюся, у снежні там недзе выйдзе. А другая гульня — гэта Таўматург, калі я не памыляюся з назвай. Гэта будзе гульня ад палякаў, падзеі якой адбываецца, калі я не памыляюся, зноў у Варшаве, і я такі: Цудоўна, гэта нейкі такі дэтэктыў з пачварамі рознымі». Я такі: «Ну, думаю, будзе цікава», бо яна яшчэ і каштуе там 20 евро, я такі: «Ну, можна набыць». І ось яна выходзіць у наступным месяцы 5 числа, калі я не памыляюся, а я шмат памыляюся нават пры пераездзе ў Літву. Слухай, я гляджу навіны, у нас былі такія ж самыя, як і тыдзень, честно кажучы. Ну, асоба ж нічога і не здарылася такога моцнага. Game Award 24. Ну, ён же будзе толькі ў наступны месяц, 13 числа, але на дадзены момант Я пра скандал кажу наконт DLC, наконт того, что ну, тыпу. Ну, слухай, які скандал, блядь? Ну, гэта не скандал. Карацей, навіна: на The Game Awards выйшлі, карацей, кіраўніцтва The Game Awards, калі гэта можна так назваць. Яны такія: на гэтай прэзентацыі змогуць удзельнічаць на намінацыі ў гульні года DLC, дадаткі і гэтак далей, і гэтак далей. Вось, і аднім з дадаткаў, які выставілі на намінацыю гэта Гэта. Гэтага самага. Так, года, гэта DLC да Elden Ring, і все такія: «Як так, як так, як так можна?» Ну, тыпу, DLC — гэта ж не паўнавартасная гульня. Ну, улічваючы памеры DLC да Elden Ring, гэта можна, я не ведаю, ну, там якая-небудзь умоўная гульня, ну, не кожная гульня такога працягу, як DLC да Elden Ring. Ну і назва іх, конечно. Ну вось, і яны такія: «О», пачалі з-за гэтага бумець. Але слухай, бачучы усіх астатніх намінантаў, дарэчы, вельмі цікавыя намінанты. Прагучала як не вельмі цікавыя намінанты. Слухай, напрыклад, вось з асноўных намінантаў, ну, якія будуць на гульню года, гэта Астробот, блядь, гэта, ну, гэта пиздец. Чаму? Астробот. Ну, тыпу, гэта гульня, чувак, чаму бы і не? Балатро. Я пра гэтую гульню даведаўся, толькі калі мы выклалі гэтую навіну. Балатро, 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 мне падаецца, так. Ну тут, бляха, мне здаецца, кожны год Бляха. ёсць нейкая гульня, якая, тыпу, я ее не ведаю, але яе намінавалі. Не, дядька, ты не разумееш, гэта рагалік у покеры. Божу. Гэта покерны рагалік, дядька. Гэта, ведаеш, што самае цікавае? Гэтая гульня распрацоўваецца адным чалавекам. Гульню, якую робіць адзін чалавек, намінавалі на гульню года. Ну, чаму не? Ну, гэта ж Тыпу, раз'ёб. Ну то ахуй да. А, окей, я тут чамусьці, у тваім голасе была нейкая Не, я ведаеш, вось негатыўная канатацыя гэтага Не, факту. я прышпільнасць гэтай навіны, тыпу, вось так можна рабіць, тыпу, табе не абавязкова рабіць Лего Horizon на 600 гульцоў у піке, блядь. Блин. 600 гульцоў у піке, о! Ну так, зноў такі, гэта можа, выключна гэта стрым. свая аўдыторыя нейкая ёсць. Ну так. Все такое. Людзі просто Астработу гулялі, не маглі. Слухай, вось мне цікава, Астробот калі-нибудь з'явіцца на ПК? Але ж гэта будзе вельмі дзіўна, бо і цалкам уся гульня завязана на тым, што на кіраванні праз DualSense. Я думаю, ты вось, ты і адказаў на сваё Ну а чаму не? пытанне. Слухай, яны такі: «Нам трэба больш грошай». Вось, карацей, дальше, прабачце, далей Black Myth, Black Myth, гэта той самы Вуконг. Мне здаецца, што вось хутчэй Ён за ўсё пераможа. возьме. Хутчэй за ўсё, ён і пераможа. Дадатак Elden Ringу, Final Fantasy, седьмая частка і Ремайстер. Метафора Refined Zero. Вось слухай, цікава, наконт гэтага Метафора? DLC не можа быць гульнёй года, а рэмайстер гульні, якая там была хер ведае калі ласачка. Ну так. Таму Чаму не? Так яно ж заўсёды так і было. Ну что ты робіш, куды ты лезеш? У меня просто телефон перекрывае гэты манітор, а я хочу паглядзець, як выглядае зараз Final Fantasy. Я не бачу строку, дзе загугліць. Так а якая менавіта Final Fantasy? Ну, сёмая, Rebirth. А, ну слухай, яна выглядае так же сама, як, блядь, Final Fantasy 15, плюс-мінус. Ну так, ці ты не ці ты не пра графен? Не, пра графен якраз таки кажу. А, ну, ну, вось. Таму што, а як мне Вы здавалася, не Square разумееце, Enix. гэта іншае. Вось. Там у нас яшчэ будзе далей навіна, дзе вы не разумееце, гэта іншае. І уяві сабе, для яе выключна яна выходзіць на PlayStation 5. Ну да, это Як гэты нечакана. Эксклюзіўчык. Так, ну і метафора. Вось, гэта, карацей, гульня для тых, хто не ведае, гэта JRPG. Калі вы гулялі ў апошнія две, я гэта іх. Курва, матка боска, самы знакаміты на дадзены момант JRPG. Покемон. Якія покемон? Не. О, курва, я забыл назву. Что яшчэ есть? Dragon Quest. Да, Персона. А, Персона, окей, да, дакладна, я пра існаванне Персоны забыў увогуле. Ну вось, калі вы гулялі ў апошняй часткі Персоны, ну, гэта вось можна налічыць, што гэта яно. Хутчэй за ўсё, я ўпэўнены нават, што гульню года возьме Black Myth: Wukong. Ось, бо ён, ну, разарваў, але ж яны могуць загаўніцца і такі, тыпу, вось вельмі шмат бурлення говен паднялося з-за вас у СВЖ кам'юніці, таму струк вам. Карацей, что там яшчэ цікавае? Лепшы РПГ Dragon's Dogma, DLC да Элдену, фіналка Like a Dragon і Метафора, тое ж самае. Лепшая экшн гульня Вуконг, Call of Duty Black Ops, Helldivers 2, Warhammer 40 тысяч, Stellar Blade. Тут мне падаецца, ці гэта будзе, ну, лепшая экшн гульня Stellar Blade ці Helldivers 2, ось нешта з гэтага, бо яны навялі шуму вельмі шмат. Прычым што у Helldivers 2 не было вельмі моцнай рэкламнай кампаніі на старце, але, ну, яна ўзарвала. Я хочу нагадаць, што я PlayStation 5 набыў выключна, каб гуляць у Helldivers 2. І што ў выніку? Я яе прадаў. Ну вось, і Stellar Blade і... Ну, але хутчэй за ўсё яна возьме, як мне падаецца. Лепшы РПГ Dragon's Dogma 2, Elden, Final Fantasy, Like a Dragon і Метафора. А, ну, я і казаў. Я вельмі хацеў, каб лепшую РПГ забраў Dragon's Dogma 2, але у іншыя я не гуляў, і таму, магчыма, там яшчэ нешта больш такое прям вау, что Dragon's Dogma 2 просто і ў сраку, і ў рот будзе. Слухай, магчыма. Вось цалкам. Ну так. Але вось калі вы яшчэ не спрабавалі, калі вам падабаецца РПГ, паспрабуйце Dragon's Dogma 2, гэта вельмі цудоўная гульня. Неяк вось так. Нейкі у нас Games у Awards. нейкім недаўнім падкасце ты пра гэта распавядаў, ці што можна гэта заставіць спасылачку там. Так, і я распавядаў гэта ў падкасці, які не выйшаў. А. Ну, Пуп-пуп-пуп. что тут сказать? Что было, то было. Ну, атрымліваецца так. Вось сама выстаўка The Game Awards адбудзецца ў ноч на 13 снежня, так что чакаем, трымаем кулачкі за Астработа. Бля, ну калі ён пераможа, я охерею. Не, ну слухай, там же есть А Марыо калі-нибудь перамагаў на The Game Awards? Я не ведаю. Не, гэта не, ніколі не было цікава, ці перамагаў што-небудзь Марыо. Бо ён перамог маё сардэчка. Ну, зноў такі, тыпу, я Ой, б не ну, сказал. Слухай, я вось, у мяне Марыо Одиссей, так. Так, ну слухай, я вось хочу паправіць, не сказаў, што гэта якісьці кепскі платформер. Ён клёвы максімальна, але я не ведаю, у тебя былі думкі нанова прайсці Супер Марыо Одиссей? Не. Ну вось, і ў мяне таксама. Ну, мне падабаецца то, што ён, тыпу, ён ведаеш, ты яго можаш праходзіць як цалкам ламер у гульнях, але ты можаш узяць сабе, тыпу, такі: ну, я вось мне падабаецца, калі я пакутую. Цяпер гэта не Марыо, а цяпер гэта Dark Souls, блядь. Вось. Да, это з Зельдай такое. Так, і час ад пайсці часу праходзіць на хардзе Марыо, гэта таксама сракаболь. Бля, ты быццам намагаешся схавацца. Мяне не бачна. Мы цябе бачым, Лёша, мы ўсё бачым. Ой, да. Неяк так у нас по The Game Awards. Дарэчы, што датычна Black Myth: Вуконга, ён же перамог у намінацыі гульні года, якую абіралі самі гульцы на Golden Joystick. Вось ён узяў лепшую гульню года. Так што у яго ёсць вельмі вялікі шанец узяць і на The Game Awards. Але будзем паглядзець. Мне насамрэч гэта, у мяне такі стан, мне так сорамна размаўляць зараз пра гульні, потому что я за імі не сачу ні хера і. Я учора увечары, калі клаўся спаць, у мяне ёсць, ведаеш, гэта 30 хвілін, пакуль ты задроціш у тиктоке ці ў Ютубе, я думаю. Задрочыш свою пищу. Ну ці так, да. І мне выкінула відэа, тыпу, чаму Nintendo 3DS зараз набірае вельмі высокую папулярнасць, і я такі: яна набірае папулярнасць, я нешта не ведаю». Набірае. Да, у мяне ж просто ёсць 3DS дома, і она ляжыць разладаваная, і як бы мне ну, на яе і похеру. Вось, і я врубіў гэтае відэа, а гэта, ведаеш, тыпу такі відэа агляд Nintendo 3DS у 2024. У мяне Nintendo 2, New Nintendo 2DS XL, то бок гэта самая максімальная версія, якая там існавала ў свой час. І што я зразумеў: гэта кансоль, ну, тыпу, яна набірае папулярнасць, таму што людзі зараз такія праз Nintendo Switch яшчэ, што існуе кансоль, у якой цалкам мабільныя гульні, не ў тым плане мабільныя, як на мабільнікі, а тым, што яны партатыўныя. То бок гэта гульні, якія не прывязаныя да таго моманту, што ты, напрыклад, едзеш там две станцыі метро, ты пагуляў, ты яе адкрыў, пагуляў і адразу закрыў, там 5 хвілін табе хапіла. Вось, і у мяне ёсць гэтая вар'яцкая думка аб тым, што можа паспрабаваць, бла-бла-бла-бла-бла. І я сабе туды усталяваў, она прошитая, я туды усталяваў Покемон X, які калісьці бомбануў, ніхера не зразумеў, чаму ён бомбануў, выдаліў яго нахер і не ведаю, што з ёй рабіць далей. Кароч, мой спіч про тое, что нават калі ёсць прышпільны дэвайс для того, каб пагуляцца, ён умее эмуліраваць да халеры чаго старога, таксама можна было б прайсцісь по гэтаму, але ніхера. Вось. Ну, як ты і казаў, у тебе зноў пачалася імпатэнцыя геймерская. Да, але вось ведаеш што, у мяне пры гэтым максімальна чамусьці стаіць на музыку. Вось я з задавальненнем нешта слухаю, там, не ведаю, ты чуў гэты сінгл Architects «Whiplash»? Не ведаю. Вось выйшаў дзесьці 1,5 тыдня таму. Быў такі чувак Джордан Фіш, ён граў у Bring Me the Horizon, ён быў клавішнікам. Вось, і бэк-вакаламі. Ён з тых пор, як сышоў з Bring Me the Horizon, ён стаў прадусарам, і у яго зараз гэта такі вельмі моцны прадусарскі дэбют. І калі вось ты зараз вырубаеш Architects, ты ад іх чуеш тое, што ты чуў у вось самыя папулярныя годы Bring Me the Horizon. Не тое, што Bring Me the Horizon зараз не папулярная, а тое, што гэта вось ты самы саунд, які, судзячы па ўсяму, ствараў Джордан Фіш. І я вось максімальна кайфануў. Я зараз слухаю эксперыментальную электроніку, я слухаю якісьці там, блядь, джангл джаз і гэтак далее, і гэтак далее. Мяне вось чамусьці туды кудысьці папёрла, і я адтуль нашмат болей эмоцый дастаю нібыта, чым ад якойсьці гульні, ад якогасьці сюжэта ці ад якойсьці механікі. Вось таму, не ведаю, могу прапанаваць што-небудзь паслухаць цікавага з места гэтага ўсяго. Напрыклад? Слухай, ну вось маё такое, мне здаецца, что у мяне першым па праслухоўваннем у гэтым годзе будзе Golden Bug. Гэта французскі чувак, я не ведаю яго, ці можна яго назваць діджеем, хутчэй за ўсё гэта просто электронны музыка, які сядзіць, сэмпліруе усяляка разная. І вось у яго выйшаў альбом недавно, «L'effet domino» называется, і чувак сэмпліраваў там стары рок разам з hypnotic электронікай і рознымі, ведаеш, ой, італьянскай, французскай поп-музыкай. Короче, гэта такое даволі такое моцнае месіва. Я магу спасылочку заставіць, просто паслухаць. Гэта музыка, якая хутчэй даруе табе нейкі экспірыенс ад яе праслухоўвання, нібыта, чым, ведаеш, якасьці поп-музыка, якая, ну вось, ты слухаеш, і она просто цябе торкае, там заліпае, ты ходзіш, яе напіваеш. А мне вельмі падабаецца, што участкі для патрыёна Лёш такі: «Ну, мне няма чаго распавесці». Бляха. Слухай, я про гэта забыў. Я зараз знайду Golden Бага, я просто табе яго закіну, просто каб ты паслухаў. Магчыма, гэта, я не ўпэўнены просто, што гэта тваё музло, таму што ты звычайна слухаеш музыку, якая, ну, такая даволі раз'ёбістая, тыпу она даволі агрэсіўная, як па мне. Бо я сам спакойны. Калі тычыцца электроннай музыкі. Вось, а гэта наадварот, гэта вось больш, як па мне, для чыла. Просто чыловы хлопчык. Короче, гэта спыніце падкаст, ідзіце паслухайце Голден Бага, цікавы хлопец. Ой, слухай, ты, ну, урэшце рэшт прыбраў пакой, мне падабаецца. Слухай, давялося. Ты там просто параллельно картинки Слухай. спамповаешь и ставишь, да? Так, мне сёння падарылі кружэлку з музыкай Ханса Цымера, я такі: Вау, кайф. Так. Я такі: цудоўна. Дзе такія дараць? А табе ўсё скажы да раскажы. Ось, а яшчэ мне прынеслі брауні і вельмі шмат салодкага. Я такі: я не ем салодкае. Неяк так, карацей. Давай, да, далей да навіну. Ага. Уже захацеў пра музыку. Сваю музыку будешь потым у сваім музычным чымсьці там рабіць, усе гэтыя свае музыкі. Ну дык вось, Nvidia. Nvidia на дадзены момант рве свае фінансавыя отчёты ад радасці, бо дзякуючы, як кажуць, дзякуючы штучнаму інтэлекту яны столькі шмат грошкаў зарабілі у параўнанні нават з 2023 годзе. Каб ты разумеў, чысты прыбытак за гэты год склаў 19 мільярдаў даляраў. 19. Это супраць чысты прыбытак, гэта Это не, чысты не прыбытак. агульная выручка, чысты Так, прыбытак. гэта чысты прыбытак супраць 9,2 мільярдаў, якія былі ў 2023 годзе. Які Амаль это два таксама ніхера сабе, 9 мільярдаў так. Ну слухай, на дадзены момант мне падаецца, што гэта галоўныя людзі, якія робяць нешта у бок штучнага інтэлекту, ну, тыпу гэтыя відэакарткі для ўсё для працы са штучным інтэлектам, каб ён у вас мог працаваць плюс-мінус нармалёва. Вось, карацей, у іх вельмі шмат ідзе чыпаў. Вось так, я яшчэ і крыху прыхварэў, гэта масакра. Я таксама. На дворе я такі: ну нормально, курточка лёгенькая, можна. Во, бля, вось са мной та ж самая тэма прыключылася, потому что я раніцай встаю, гляджу, что на вуліцы тыпу плюс 6, плюс 7, я дакладна не памятаю. У чацвер было, калі не ведаю, мабыць, ты ў чацвер працаваў у дзень і выходзіў на вуліцу. Так. Вось, і Але я не выхожу на вуліцу. здавалася, что нормально было б просто там дайсці гэтых 20 хвілін до офісу, і я просто апрануў асенняе паліто, і пакуль дайшоў, я так адубеў, гэта просто дупа. І вось я хожу, гэта крыхчу, кашляю і всё такое. Нядрэнна. Дык вось, Коронавірус, памятаеце, быў такі? Карацей, але ж, ну, за трэці квартал 24 года уся выручка дасягнула 35 мільярдаў. Ось, а чысты прыбытак гэта 19 мільярдаў. Цікава, что ж так гэта падштурхнула Nvidia зарабатывать столькі грошай за гэты Ну год? слухай, кажуць, что абуслоўлены попытам на чыпы. Ну, Вось, і потому что ШІ. Асабліва, так, асабліва ў сегменце дата-цэнтраў. Да, это толькі гэты факт, потому что напрамак, ну. Тут один гэты лысы хлопец з барадой можа, конечно, каменем кінуць, калі я памыляюся, але Ён у мяне зараз каменем кінуў за тое, што я ў мінулым падкасці сказаў аб тым, што, ну, як бы кібертрак гаўно. Ён прыйшоў да мяне такі: «Слышь ты». Такі: «Бля, прабач». Мне просто здаецца, что зараз, ведаеш, вось у гэтых аграменных дата-цэнтрах туды просто Nvidia адгружае фурамі відэакарткі без Ну, перапынку, так слухай, прычым по ўсяму миру. Выключна гэты сегмент, вось уяві сабе, з 35 мільярдаў гэты сегмент прынёс 30 і 77 мільярдаў, выключна чыпы. Да, рост напісана 112%. 112%, гэта вау, конечно. Так. Цікава, что выручка ад продажу відэакартак просто звычайных, якія гульнявыя напрамкі, она склала 3,3 мільярда, что таксама плюс 15%, что адзначае, что ваши кансолі нахуй нікому не трэба, будем далей гуляць толькі на ПК. Слухай, як мне падаецца, вось адносна гэтых усіх кансолей, ПК дае жыццё гульню. Ну, калі так б не ПК, калі б не мададзелы. Штуршок. Ну. Да, вядома. І не толькі мададелы, просто новыя тэхналогіі, якія можна апрабаваць на там толькі што вышедшых. Ну, тыпу, там рэйтрейсинг з'явіўся на кансолях крыху, блядь, пазней нібыта, чым Ну, там яшчэ Nvidia яшчэ і плануе выхад 50 серыі картак сваіх, якія будуць каштаваць як 4 почки ваши. Вось. Так что мне падаецца, что там будзе толькі расці ў іх прыбытак. Карацей, слухай, у іх вельмі нядрэнна. Памятаеце, былі такія грошы. AMD ці хто? Радион же AMD делали, да? Радыён, так. Ну, Радыён. Радыён. Аккордеон, блядь. Цікава, як хлопцы сябе адчуваюць, вось. Ну, Дрэнна? Ну да, там же жах зусім, тыпу, іх Ну- з аднаго боку, блядь, і Nvidia іх пиздзіць, з іншага боку іх пиздзіць гэты Apple. Таму чаму бы і не? Рабіце что-небудзь. Да. Гэта як у меме, то ты чуеш, працуй. Дзякуючы просто не толькі штучным, з'явілася же вельмі шмат кампаній, якія падобны да манапалістаў у сваёй сферы. Вось і там, як ты не круці, колькі б мы не тапілі за Нінтэнда, я асабліва, ты в гэтым плане нармальны хлопец, не то что я. Брат. Да. Калі ласачка, націсніце волшебную кнопочку. Вось гэта паварот. Да, Sony набывае, спрабуе набыць распрацоўшчыкаў Dark Souls, вось. Ну, гэта не распрацоўшчыкі, гэта кангломерацыя. Мацярынская кампанія From Software. Да, гэта прыблізна тое ж самае, ці што? Належыць 70% From Software. Это прыблізна тое ж самае, что с Bethesda праварачвала Microsoft, калі набывала Гэта іншае. Max. Гэта іншае. Чаму? Калі Microsoft набывала яшчэ, напрыклад, Blizzard, ты не памятаеш, хто грамчэй за ўсіх крычаў, што гэта манаполізацыя, так не трэба рабіць, так нельга рабіць? Ой, гэта ж былі Sony. Да, это таксама. Ну, слухай, там было гэты камень преткновения ж был Call of Duty, у тым плане, что вельмі шмат людзей набываюць Call of Duty, бла-бла-бла, бла-бла-бла, і гэта Дарэчы, па продажах Sony ударыць. Да, ну вось, зараз яны набываюць мацярынскую кампанію, якая называется Kadokawa Corporation. Калі сделка адбудзецца, Sony атрымае кантроль над 70% акцый і значнымі актывамі у сферы аніме і мангі у тым разе, потому что там і Re:Zero, і Deletion in Dungeon, і спадзяюся, я гэта правильно прачытаў. Слухай, Вось. я толькі недавно даведаўся тое, што Sony ў 21 годзе набылі Crunchyroll. Да, есть такое. І, дарэчы, у 21 годзе не было ніякага адчування ад таго, што Sony набывае Crunchyroll, тому что, ну, тыпу, ну, набылі якісьці такі сервіс для стрымінгу аніме, для прагляду аніме. А яны іх набываюць, і ў выніку Crunchyroll становіцца, ну, просто галоўным хостарам усяго аніме, якое ёсць у сеціве. Там, напрыклад, у мяне там да нядаўняга часу была подпіска на Apple TV, і каб на Apple TV паглядзець, я ехаў таксоўцы, і мне трэба было ехаць 45 хвілін, каб ты разумеў, і я вырашыў, ну, Куды ты ездзіў? Мне трэба было у Пашылаічы. На вадовоз? Не, у Пашылаічы, тыпу, і іншы бок горада, але таксама ў дупе. Вось, і за гэтыя 45 хвілін я ўбачыў, што мне прапаную паглядзець Нарута Шыпудэн. Я такой: «Добра». Я націскаю паглядзець, а ён мяне перакідывае на тое, что, тыпу, спампуйце Crunchyroll, набудьце подпіску, і тады вы сможете глядзець гэта ў Apple TV. Такі: «Ніхуя сабе, вельмі, вельмі прыемна». То бок я заплачу зараз пятнашку еўра за Apple TV і плюс наверх яшчэ 19,99 за Crunchyroll. Падабайка. Ну, слухай, а потым табе яшчэ прапануюць рэкламу ў рэкламе. Факт. Чаму бы і не? Цалкам факт. Вось. Бля, слухай, вось датычна рэкламы, ну, прабачце, крышачку топу. Рэклама. Што здарылася з рэкламай брыдв для галення? Не ведаю, а што з ёй здарылася? Ну, звычайна, ты памятаеш хоць одну рэкламу брытвы якой-нибудь Philips, як там мужик стаіць, твар сабе галіць? Зараз Ну, усе рэкламы да, чамусьці паказваюць, вельмі як трэба туманна. галіць пах. Сур'ёзна? Ось ты калі-небудзь паглядзі, ну, тыпу, ну у тебя ж YouTube Premium. Отключи YouTube Premium. Ён калісьці вырубіўся ў мяне на 3 дні, і я так пакутаваў моцна, просто перастаў глядзець YouTube. Ну дык вось, і карацей, зараз чамусьці ўся рэклама, якая мне трапляецца. Пра нейкія брытвы, там няма таго, што мужик голіць свой твар, ён голіць вось менавіта там, рука ідзе ўніз. Я такі: А што у нас з Вектарам сталася? Чаму ён змяніўся так моцна?» Бороды стали модными. Як казаў Лейбонік, тебе павінны быць секс з барадатым мужчынай. Бля, ну раз Лебонік кажа, у мяне няма ніводнага тыпу. Дарэчы, яго новы трек выйшаў, можете схадзіць паслухаць. Магчыма, я яшчэ, дарэчы, не чуў ні разу. Ну вось, ён ёсць, можете Я на яго падпісаны ў Spotify, але чамусьці вось, дарэчы, наконт Spotify, ты Бля, Spotify слухаеш, такі гаўнаед, блядь, я не магу просто. Ты слухаеш рэліз радар, які ён цябе выкідывае? Так. Просто у мяне ў рэліз радары настолькі рандомныя рэчы. Ну вось, тыпу, у мяне чамусьці гурт Мальбек, які я вось літаральна ніводнай Што таке песні. Мальбек? Я ведаю, хто гэта яны. Проведи меня Да, додому. яны. Вось, але тыпу Згадаў. я іх ніколі нават у Spotify не слухаю. Чаму ён вырашыў, што Блядь. мне гэта цікава? Дядька, Spotify, я не ведаю, чаму, як ён так працуе. Я цалкам ачысціў свой плейліст ад расійскамоўнай музыкі. Тое ж самае. Ну вось, і калі мне трапляецца нешта расійскае, я гэта, тыпу, там ёсць мінус, ёсць дадаць. Я ўвесь час мінусую. І я звычайна слухаю, я уключаю свае, типа, топ-трекі, ну, тыпу, мой плейліст, але я ставлю там же, ведаеш, ёсць ці яно будзе ісці адзін за другім, ці рандомна, і плюс яно яшчэ будзе дадаваць табе нейкія выпадковыя трекі. І вось я ўвесь час слухаю з гэтымі выпадковымі трекамі, і вось я, напрыклад, скіпаю аднаго выканаўца, наступная песня моя, потым зноў гэты же выканавец, але іншая яго песня, якога я скіпну. Я такі: «А чаму ты так працуеш? Что с тобой? Чаму гэта так?» І звычайна гэта нейкія расійскамоўныя. Я такі: «Бля, чаму?» Ну, слухай, мне здаецца, не пазбегнуць нікуды ад гэтага, і тыпу нават калі перайдзеш Ну, на так, а чаму умоўны гэта так Apple працуе? Music ці YouTube Music, будзе прыблізна тое ж самае. Не, ну дзядзька, я табе кажу аб тым, што гэта дзіўна. Хіба нейкія ну, я за гэта не шару, я магу памыляцца ў фармуліровках, але калі чалавек цісне на нецікава на песні нейкага выканаўца некалькі разоў, то, падаецца, гэтага выканаўца не трэба яму раіць. Факты прыехалі. Ну не, ну тыпу, гэта ж логіка, яно ж павінна так працаваць, а яно так не працуе, і кожны раз ты такі заходзіш і такі: Трагедыя, трагедыя. Затое подвезлі падтрымку відэакліпу у Spotify. Нахера, я толькі не разумею. Каб ты, бля, ну ты ж Spotify, калі трек слухаеш, ты ж глядзіш, як хваля музычная ідзе, ты ж такі: Ты маеш на увазе гэты канвас? Ну, не стужка вось гэтая, тыпу прагрэс треку. А, ну да, магчыма. Ну я б не тое каб глядзеў на яго. У сэнсе, а такая, а кліпы? Блядь, Spotify кліпы глядзець, а гэта так дзіўна. Я не ведаю, мне нешта з кожным разам Spotify, я такі: «Бля, ці трэба ты мне ўвогуле?» Але за подпіску не я плачу, так что. А хто? Мікола. А, sorry. Ну, нормас. Мы казалі Crunchyroll. аб тым, што адныя спадары, якіх збіраецца набываць Sony, распускаюць, ну ладно, не яны распускаюць, распускаюць інсайдеры розныя, што распрацоўшчыкі Dark Souls 3, якіх якраз таки хацяць ці што набыць Sony, 70 іх 70% ад іх. Да. Могуць выкаціць рэмайстер Dark Souls 3 з палепшанай графікай, падтрымкай 4К і Ну вось гэтыя ўсе высокім ваши FPS. DLSS і гэтак далей, так далей. Ну да, яшчэ одна прычына, каб просто занесці каму-небудзь грошай. Калі Слухай, вам падабаецца Dark Souls 3 і вы хаце яго перапрайсці, магчыма. Але слухай, ці выглядае было Dark Souls 3 чакана. херова на дадзены момант? Слухай, для мяне усе часткі Dark Souls выглядаюць херова на дадзены момант. Вось, бо я такі, я калі спампаваў на Switch першы Dark Souls, я такі: «Пу-пу-пу, Майнкрафт». Ну слухай, я не могу Ніякага сказаць, дызрэспекту, я разумею, што гэта гульня пакаленняў. Ага, ты вось так вырашыў. Ну а чаму не, калі ёсць такая магчымасць, тыпу, не ведаю, чым. Что Ну, слухай, тут, блядь, гэта адбываецца? было лагічна, гэта было зразумела, тое, што гэта будзе, бо, напрыклад, былі ж ужо да гэтага рэмастеры першага і другога Dark Soulсу, быў рэмастер Demon Soulсу, ну, так что, ну, слухай, так ён выглядае неблага. Ну, у цэлым да, тыпу. Цалкам гульнябельна. Мне здаецца, что гэта ПК да, 4К ПК, 60 фэпасаў. На нашем стрыме 1083, 1080p і 30 фпс вы, канешне, гэта не зразумееце, але, ну, тыпу, выглядае нібыта прышпільна, тому что Ну так. Ну, хотя тут і яшчэ можна заўважыць, что у гэтай сцэне ж, ну, тыпу, не шмат эфектаў, ну, хотя, ну, тыпу, Увогуле ёсць- так, ніякіх, бля, Ладно. пиздец. Добра. Ніякіх Не, эфектаў няма. я про тое, што ж Dark Souls, ён такі, ведаеш, ён у цемры адбываецца заўжды там, ну, Ну, там вось. ёсць светлая лакацыя, але слухай. іх не шмат. Вось адносна цемры, гэта цемра не Не палохае ўжо. Вярнуся крыху да Сталкеру. Ночы у Сталкеры цёмныя пиздец, і там дзень вельмі хутка ідзе, ну, тыпу, змена дня і ночы вельмі хуткая. Вось, а у мяне яшчэ, ну, ты бачу мой тэлевізор, і у мяне там няма такога, каб яно ўсё прям чорнае было, як чорнае. Не, там чорнае — гэта ты нічога не бачыш. Вось там няма ніякай, я не ведаю, як гэта можна назваць, прарысоўкі. Ну вось, просто, ведаеш, урубіць на фон чый-нибудь стрымы беларускамоўны по Сталкеру, сидеть под іх, разганяць. Бля, слухай, ну, насамрэч нават відос Сталкера на Ютубе лагае. Ну, гэта ПК, что ты хочаш. Ну вось, карацей, я упэўнены, што гэта праблема Ну выключна слухай, ну, мыльненька крыху ўсё роўна. Та, тыпу. ну, нормально. Але там же ёсць падтрымка модаў на дадзены момант ужо? Не, але ён з'явіўся на ПК, мне падаецца, яна будзе. Вось, а гэта місію я сёння, дарэчы, не сёння, а, не, я яе прайшоў дня два назад, не помню. Не 2 дня назад, а, ну так, 2 дня назад. Дык вось, і, карацей, ведаеш, як я пафіксіў гэтую всю херню? Я яркасць выкруціў на 90%. Ну, ось, бач, нават у памяшчэнні яно крыху такое цемнаватае, там, дзе куды не трапляе святло. Для іх не абавязкова забіваць. Ну, добра, выключи, я не могу сосредоточиться. Ну вось, карацей, не, ну, прикольная гульня, пагуляць можна, але калі не фанат, да, ничего не згубіць. Пу-пу-пу, пу-пу-пу. Ну так вось, рэмастер, гэта было відавочна, тое, што ён будзе, так як іншыя часткі уже зрабіць, але ці будзе рэмастер Бладборну? Хоць які-небудзь, хоць на плойку. Просто, ведаеш, на ПК каб яго выпусцілі, але ж згубілі флешку. Что там згубілі, я уже не памятаю. Гэта Гэта ну, ты ж ведаеш. Як у мяне ёсць гэта трек, які выйшаў на Spotify, Wild Child, ён выйшаў такім, таму што ён там ідзе, тыпу, хвіліну, мне здаецца, таму што я праебаў ягоны проект і не дапісаў яго. Мне ёсць вавка старая, і ўсё, больш нічога. Пачакай, ты ж ведаеш гэтую гісторыю, то, што ісходнікі Бладборна згубілі? Не, але слухай, ну, я разумею, як гэта можна было зрабіць. Тыпу, гэта тэхнічна цалкам магчыма, у гэтым нічога такога няма. Не, ну, то бок, вось ісходнікі гульні, якая там мільённая аўдыторыя ў яе. Дарэчы, Сталкер уже набылі больш за мільён разоў. За 2-3 дні яны 3 гэта дні. паведамілі. 3 дні, так. У тебе есть некая флешка, дзе у тебе вось гульня, у якую гуляе полсвета, ну, тып, умоўна. Хутчэй за ўсё не, таму што гэта ўсё, ну, я не буду казаць зараз за кансольную распрацоўку, таму што я яе просто не ведаю, але у нас, напрыклад, калі мы распрацоўвалі мабільную гульню, у нас гэта ўсё захоўвалася на серваке, які стаяў на офісе, і там было ўсё, там былі ўсе артавыя матэрыялы, там бы быў код, храніўся, там былі ўсе версіі гульні і А сабака? так далей. Что? А сабака? Сабакі не было. Вось, і, тыпу, калі ты страціш гэты сервак, то, мне здаецца, магчыма, чаму бы і не. Вось я табе не показываю, а зараз сам сяджу і гляджу геймплей Сталкер 2. Навошта? Мне здаецца, гэта у мяне, ведаеш, як з ДВГ. Вось как, о, слухай, зараз Ты хочаш зараз включыць просто кавёр, як Да. Ай, бля, ну ты включай, а я пакуль распавяду, што Alan Wake 2. Что таксама за Аланом Вейкам? Remedy таксама задаволены. Яны кажуць тое, што продажы адпавядаюць іх бізнес-прагнозам. Гульня яшчэ, конечно же, не выйшла на прыбытак з-за вялікага яе бюджэту, але кампанія разлічвае, што ў доўгатэрміновай перспектыве проект акупіцца. Пакуль не Ну. акупіўся, але у нас ёсць планы, мы яго прытрымліваемся. Бля. Ты уже на весь экран включи. Бля, нет, ты просто приколы з жывёламі включи какие-нибудь. Зараз, пачакай, я яшчэ, ой, таймер сну. Боже, А ну, по я просто не уебуть, не? Поехали. Но все равно недастаткова хутка, слухай. Ну да. Лепш з жывёламі нейкія приколы вруби. Які брудны, божухна. Я не ведаю, што трэба рабіць, каб кавёр так засраць. Ну слухай, у мяне у лазні на дачы лежыць такі вось прыблізна такі ж дыван. Блять, ну на дачы ў лазні ты ходзіш І мне здаецца, просто яго не пралі, тыпу, ну, год 40. Ніколі? Цудоўна. Таму что на ім нават не бачна, што калісьці было нешта намалявана, але калі яго Быццам бы ён нармальна павінны вымыць- быць чорным. Быццам бы ён уже чысты і просто, бля, вось, Просто бля, у нас, фарбу карацей, я не ведаю, ці памятаеш ты, але вось гэтыя, ну, ты бачыш, у яго вочы ёсць. Я магу сказаць, што хутчэй за ўсё ён такі з заводу. Сур'ёзна? Так, бо у нас ёсць фірма, якая прыязджае до нас прыбіраць, ну, фабрыку. Яны, тыпу, там з пылесмокамі, вось гэтыя ўсе, і у іх гэтыя пылесмокі, яны маленькія, тыпу, такія, яны вельмі моцныя, і на іх намалёваны вочы, рот, все гэта. Я такі: «А, прышпільна». Вось, і ёсць верагодна, што на гэтай бля, слухай, у моей бабкі падобны быў. Бля, ну гэта, слухай, я учора кайфануў, карацей, я набыў сабе средства для таго, каб адмываць гэты асадак пасля вады, а ў Вільні ж вада, ну, там асадка поўна. Так, і, карацей, гэта такі кайф. Я сабе душавую кабінку запырскаў, а там, тыпу, яно зроблена як балон, ты яго распырскаеш, там пена пачынае працаваць. І ў мяне, ну ось, ты заходзіш у кабінку душавую, ты закрываеш, і ты бачыш тое, што, тыпу, асадак вось гэты засохшы на шкле. Я папырскаў учора, я потым узяў, у мяне шкрыбок такі для шкла ёсць. Я гэтым шкрыбком всю гэтую пену так чук-чук-чук-чук. Я сёння пайшоў у душ, бля, яна такая празрыстая. Я так кайфануў ад гэтага. Я Бля, учора чувак, гэта старасць пачынаецца. Я учора зрабіў генеральную прыбіралку. Карацей, я учора генуборку рабіў, я кайфаваў просто. Вось, наколькі не цікава размаўляць пра Alan Wake 2. Ну слухай, ну табе ж Так же не падабаўся? цікава, як і гэта пра новую частку Control 2, якая будзе экшн RPG, а? Якая, магчыма, будзе часткай экшн RPG, якая, магчыма, будзе, бля. Да, вось да. Потому что, ну, на дадзены момант ніякіх падрабязнасцей ні пра геймплей, ні пра дату выхаду, ну, іх няма. Але, ну, студыя абяцае, што свет будзе крыху расшыраны, крыху больш нам інфармацыі. Навошта яму там яшчэ адзін фотаапарат? Крупнякі здымаць. Бля. А ці ёсць, мне падаецца, а навошта? І колькі ў гэтага прагляду, слухай? Слухай, ну ён ідзе 7 гадзін і 7 2 гадзін. мільёна. 2 мільёны прагляду. Бля, пад гэта нехта спіць. У мяне сябр з жонкай, яны перад сном увесь час глядзяць відэа, як прышчы давяць. Фу. Я такі: гэта нейкая масакра. Карацей, Remedy, вельмі хвалююсь за Remedy, таму што кампанія добрая, яна робіць цудоўны. Ой, ты Ну, а ведаў, што яны Сэм Лейк стаў чалавекам году? У Фінляндыі? Так, ну не, ну, тыпу, ён стаў аднім з самых уплывовых людзей у гейм-індустрыі. О. Бля, віншую насамрэч. А ты ведаў, што ён насамрэч не Сэм Лейк, а Самі Ярві? А Сэм Лейк — гэта просто тыпу пераклад яго прозвішча, тыпу Ярві — гэта, калі перакласці, гэта возера, і ён тыпу Сэм Лейк. Так, пачакай, а ён тыпу Сэм возера? Ну, ён Сэмі возера. Возера Сэмі? Не. Сэм Лейк, зараз. Возера Сэмі. Сам Такое. Самі Антэра Ярві. Гучыць, конечно, неблага, але не аб гэтым, мы крышачку уйшлі. Карацей, навіна для нашага барадатага хлопчыка. Кібертрак. Кібертрак. Ну, увогуле, давай. Тэсла мае на дадзены момант на вышэйшы ўзровень смяротных аварый. Як гэта зразумець? Даследаванне правадзіла кампанія IC Cars. Памятаеш, быў такі гурт IC Stars? Так, слухай, неблагі гурт, мне вельмі падабаўся. Вось кампанія IC Star, IC Cars правадзіла гэта даследаванне. Гэта група, якая займаецца такімі умоўнымі даследаваннямі. Вось і, карацей, Тэсла сярод я, дарэчы, не глядзеў, якія там яшчэ машыны удзельнічалі ў гэтым тэсце, але ў Тэсла адзін з найвышэйшых паказчыкаў смяротных аварый у ЗША: 5,6 аварый на мільярд прабегу. Каб ты разумеў, паказчык, які дапусцімы, ну, тыпу, які лічыцца нормай, гэта 2,8 мільярд. Ну, тут же ўсё нашмат больш зразумела, таму што Тэсла — амерыканская кампанія, і як бы ніхто супраць яе не будзе ўводзіць там, не ведаю, нейкія санкцыі ці нешта накшталт таго. Ты паслухай: 2,8 мільярды, ой, 2,8, 2,8 аварыі на мільярд кіલોметраў — гэта норма, тыпу, павінна быць. У Тэсла гэта 5,6. То бок больш чым у два разы. Так, і найбольш рызыкоўная мадэль — гэта Tesla Model U, 10,6 на мільярд міль, і Tesla Model S. Ну, слухай, тыпу, Слухай, тут же не сказано, что там, напрыклад, это адбываецца праз іх аўтапілот. Тут же Гэта адбываецца праз тое, што людзі дуракі. Да, тыпу, я не думаю, что гэта неяк моцна связана з Тэслай. Магчыма, гэта связана з тым, что, ведаеш, гэта электракар, які мае даволі моцную, ну, тыпу, ён вельмі рэзвы на вельмі кароткай дыстанцыі. То бок гэта тая машына, за якую ты садзішся і тут, напрыклад, ну, бо ва ўсіх бываюць сітуацыі, калі табе там трэба вельмі хутка ці скараціць дыстанцыю, ці атрымаць дыстанцыю ад машыны, якая знаходзіцца тыпу побач ззадзі. І вось Тэсла дае табе ў гэтым плане неверагодны экспірыенс, таму што яна дае вельмі моцны буст у нейкі момант, калі ты просто там топіш гашэтку ў пол і атрываешся. Вось, магчыма, гэта связана з нечым такім. Тыпу, тут же не сказана, что гэта ўсё былі смяротныя, а не смяротная аварыю за. Ну, добра, прабачце, все, хацеў неяк пабыць адвакатам Ілона Маска, але не атрымаўся. Ну что? Сказать? Люди, здаецца, просто забылі, что такое, тыпу, бяспека асабістая. Люди просто вельмі моцна палагаюцца на аўтапілот Тэслы. Вось, але ж нават сама кампанія кажа аб тым, что, ну, трымайце руки на руле, вы павінны быць усё равно гатовы до таго, что вам трэба будзе рэзка ўзяць управленне ў свае руки. Вось, просто аўтапілот Тэсла, як я і казаў, гэта просто даволі моцна прапампаваны, прамацаваны круіз-кантроль. Ну так. Па сваёй сутнасці. Я ведаю, хутчэй за ўсё, у іх ёсць распрацаваны і якія не тэстуюць там цалкам аўтапілот, які вось у іх же там Ілон Маск садзіўся ў машыну цалкам без кіроўцы. Ну, і там, слухай, мне здаецца, нават эта машина проехала 2 метры і тыпу. Ну так, і тыпу, ну, тое, что там у іх там роботы разлівалі напоі на гэтай прэзентацыі, імі, ну, кіравалі людзі, магчыма, у той моманты чалавек і кантраляваў тую машыну, хуй яго ведае. Так, і, напрыклад, той же Японіі роботы ўжо вельмі шмат год робяць розныя стравы табе. Ну і что? Так что ў гэтым нічога такога незвычайнага. Слухай, не толькі ў Японію, Вільню можна піцу набыць у аўтамаце, якую табе зробіць робот, яна там спячэцца. Бля, я думаю, чаму ў Вільні піца такое гаўно? Да, слухай, піца не самая найлепшая, на жаль. Ой, ну слухай, я ось калі я хочу что-нибудь заказаць, я замаўляю адразу мідбастер. Тое ж самае. Вось, бо нешта больш смачнае, я такі. Я яшчэ вельмі хацеў, раней я замаўляў Georgian House, гэта грузінская кухня. Але на дадзены момант чамусьці яны перасталі сюды даставляць Georgian House. Потому что яны піша, слишком далеко. Табе трэба Вольтам скарыстацца просто. Так, а Вольт, ведаеш, дакуль возіць? Да твайго дома, ну, мінулага. А, окей. Да майго дома ён не возіць. Яны такія: «Спадзяемся, калі-нибудь мы з вами сустрэнемся». Тыпу, вы не трапляеце у дыяпазон працы Вольта. Ну, такі, да. Блядь, тут два дома. Літаральна. Так, літаральна два дома. Можна я дайду як-небудзь? Слухай, а можа, я просто дайду як-небудзь? Тыпу, заставьте падыкі, я падыйду. Нормас. Вось. Карацей, людзі дуракі, калі у вас ёсць аўтапілот, то ўсё равно не палагайцесь цалкам на яго, кіруйце розумам. Да, тут яшчэ одна навіна такая: кампанія як Niantic, это тыя чувакі, якія распрацавалі Pokemon Unite, Мабыць, вы чулі калі-небудзь про такую? Ой, Pokemon Unite. Pokemon Go, прабачце. А, вось, яны выкарысталі у свае дадзеныя, ну, не свае, а дадзеныя гульцоў для стварэння вялікай геапрасторавай мадэлі. Ну, амаль іх, да. Там, судзячы по ўсяму, по той же дамове, якую ніхто не чытае, тыпу, усе дадзеныя знаходзіліся у руках кампаніі, яны маглі імі распараджацца як толькі заўгодна. І зараз яны знаходзяцца для стварэння вось такога умоўнага AGI, толькі у, тыпу, у мапах даныя гульцоў, тыпу, і е даныя, і фотаздымкі, і вось усё, што тычылася гэтага, а Pokemon Go на Бля, можа, выключы гэты кавёр, не дыван. Добра. Вось гэта О, паварот. вітаначкі. Яны што хочуць зрабіць? Вось уявіце сабе мапу, на якой можна будзе знайсці ўсё, што заўгодна, дзе якая будзе прывязана да дакладных каардынатаў, то бок не толькі каардынатаў, дзе ты знаходзішся па асі там умоўна x, y, z, а яшчэ і умоўна, куды ў цябе дакладна была павернута камера. Гэта пастка. Гэта, напрыклад, можа, да, честно кажучы, гучыць так сабе, таму что гэта, напрыклад, дазволіць там роботам нашмат лепей разумець наш свет. Бля, магчыма, яны цяпер ведаюць, дзе мой толчок знаходіцца. Просто фішка яшчэ ў тым, что як бы там, не ведаю, военные роботы там, усё такое. Скайнет Вось. цяпер ведае, дзе вы срэце. Факты. Пуп-пуп. Я памятаю, калі я толькі усталяваў Pokemon Go, я знайшоў воднага пакемона у сябе ў туалеце. Я такі: «Цудоўна». Ну а слухай, а ты памятаеш, які быў гэта бум Pokemon Go? Я памятаю, і для мяне было здзіўленне, што людзі да сіх у гэта гуляюць, прычым даволі шмат хто. І там больш за мільён актыўных гульцоў застаецца і гэтак далей, таму хер яго ведае. Слухай, гэта ж вельмі зручная такая штука, что такі пуп-пуп-пуп, вось мы засунули вам у ліцэнзійнае пагадненне тое, что мы можем браць ваши дадзеныя, вы ж прачыталі, вы ж гэта подтвердили, ніякіх прэтэнзій до нас няма. Цяпер ідзіце ў сраку. На гэта, конечно, масакра, масакра. Слухай, з аднаго боку, вау, круто, гэта будзе працаваць яшчэ лепш, цяпер роботы будуць, что яны будуць? Я не ведаю. Яны нас парабацяць, а нам будзе пізда. Вось як я да гэтага стаўлюся. Тыпу, Ай, ну не, хто там пісаў у нашай скептыцызм элітарнай мой суполкі? на максімум. А? Кажу, мой скептыцызм, ён выкручаны просто на максімум таго, што увогуле магчыма. Да не. Да. Ты Я не ведаю, тыпу, ты вельмі шмат пераглядзеў «Матрыцу». Ну, магчыма, просто тады, калі цябе, ну вось, зусім не пытаюць твою згоду ніякую на выкарыстанне тваіх дадзеных, на тое, что там. Я не ведаю, мы там даведаемся, что Apple праз лідар, які разблакуе цябе по твару, там абвучаўся на наших тварах рабіць нешта там яшчэ. Вось, і тыпу Рабіць копіі ваших твараў, каб потом прыходзіць до вас дадому і жыць замест вас. Ну тут, ну вось, да. Тыпу, ты прыходзіш домой, а штучны інтэлект Apple спіць з тваёй жонкай. Привет. Бля, цікава, слухай, вось зробіць же якую-небудзь секс-цацку з штучным інтэлектам. Мне падаецца, уже ёсць, не? Зараз, пачакай. Мне падаецца, пры вялікім жаданні можна Яндекс станцыю выебаць. Ну, толькі ёсць кампаніі, якія спрабуюць зрабіць секс-кукол з нейкім AI, да, тыпу секс-робатс, але нахера яно? Каб было. Ну да. Каб які-небудзь варыят кшталту Ілона Маску прыйшоў такі: «Бля, я куды тебе?» Усё жыццё уже, ўсё жыццё марыў про такое. Бля, Ілон Маск займае, ну, ён першы, хто прайшоў у Дыябла 4 яму на 150 узроўні, каб ты разумеў. Ну, гэта пиздец, адзіны ва ўсім свеце. І тут найлепшы. І прыкол у тым, што хутчэй за ўсё людзі мяркуюць, што гэта бустеры. Вось, плюс гэта адзін з самых багатых людзей у свеце, калі не самы багаты. Не, там ён яшчэ не абагнаў гэтага з Амазону які. Вось, і людзі лічаць, што, магчыма, гэта РНТшнікі яму дапамагаюць вельмі моцна. Ну ці ён, не ведаю, Філа Спенсера попрасіў, каб ён ему там: «Ну, пасідзі, пагуляй замест мяне». Вось. Мне Ці у яго ж ёсць бот Грок. Так. Я і вось, магчыма, яны яго на Д'ябле навучаюць. Ну і ты такі пу-пу-пу. Ну і неяк гэта не зусім чэсна, як мне падаецца. Людзі ну просто, разумееш, табе трэба вельмі шмат часу, каб уся твоя экіпіроўка, увесь твой скіл падыходзіў для таго, каб гэта зрабіць. Ну гэта вось як я не ведаю, прайсці усе часткі Dark Soulсу разам у адзін дзень, не атрымаўшы жоднага урону. Гэта неяк вось настолькі гэта складана. І адзін з самых багацейшых людзей, мне падаецца, яго ўвогуле часу на гэта не можа быць. Вось, Ну, ён можа, такі, ён ну, працуе па 3 гадзіны ў дзень, там же кампанія без яго едзе неяк. Як і усе кампаніі, дзе ён як бы працаваў. Да. PayPal. Прывітанне. Шо? Телефон, гуля. Навіны у нас кончыліся. Навіны скончыліся, ёсць яшчэ одна навіна. Вожык з Камбэгам збіраюць на пераклад «Амерыканскага вандалу». Ідзіце заданаціць. Максімальна ахуенны серыял. Вось, максімальна ставлю лайк, тому что он вельмі не напражны, ён ідэальны для таго, каб просто, ведаеш, пасядзець, пакекаць. Так что гэта падабайку ставім. О, амаль адначасова атрымалася. Таму гэта спасылачку ўнізе, знесці грошыка. Як і заўсёды, усе спасылачкі, а там больш нічога і няма, акрамя гэтага. Туды ўсё роўна ніхто не глядзіць. Гэты, ну, слухай, так мне вельмі неяк сумна ад таго, что ты заставляешь, ты раеш людзям, а яны такія: «Ну». Короче, ладно. Глядзіце спасылкі, пераходзьце, подписывайтесь на нашу элітарную идите на Patreon, там подписывайтесь, там а вы атрымаеце спасылачку на элітарную суполачку. А там такія рэчы адбываюцца, уй. Да, як мінімум мы можем там нешта глядзець раней, чым усе, таму што час ад часу туды нешта прылетае. Ад розных там вожыкаў.